Спякота ўплывае зараз бадай што на кожную сферу дзейнасці чалавека. Асабліва складана ў такое надвор'е тым, хто працуе пад адкрытым небам. Напрыклад, трактарыстам. Наша здымачная брыгада разам з прафсаюзнымі актывістамі наведала прадпрыемства «Цяплічнае» ў Гомельскім раёне. У цэнтры ўвагі былі пытанні забеспячэння работнікаў сродкамі бяспекі, гігіены, ежай і вадой. Сюжэт Марыны Чалай. Штогод до початку уборочной профсоюзной организации проводят месячник аховы працы. Сёлета он протягнется до 10 липеня. За гэты час трэба наведать больше к 200 сельгасорганизаций в области. Под особливой увагой громадских контролеров, забеспечение работников усім необходным для якостной и, галоўнае, бяспечнай працы. Обеспечение и применение средств индивидуальной защиты, спецодежды работниками, их организация, их питание. Накануне еще посевной кампании проведен мониторинг цен на питание наших работников. И хочу сказать, что достаточно хорошие цены на питание, удешевление питания предусмотрено коллективными договорами, которые приняты сторонами и нанимателями, и профсоюзами. У день нашего полевого подорожа отзнака наступку термометра досягала 35 градусов. У кабине трактора яна яшчэ вышэйшая. Таму кіраўніцтва цяплічнага вырашыла пачатак працоўнага дня перанесці. Раней ён пачынаўся ў 7 гадзін раніцы. Галоўную такую спякоту думаць аб работніках. Для гэтага для іх змясцілі пачатак працоўнага дня. Калі раней ён пачынаўся ў 7 гадзін раніцы, то зараз у 4. Плюс забеспячэнне гарачым абедам і, зразумела, халоднай вадой у дастатковай колькасці. У цяплічным да прафсаюзных рэйдаў прывыклі. Кажа, што ніякіх сур'ёзных нараканняў не атрымалі ні падчас гэтага візіту, ні раней. Не чакаючы заваг, да пачатку уборачнай падрыхтаваліся самастойна. Для работнікаў закупілі ўсё неабходнае. Ну і зразумела, ў такую спякоту асабліва уважліва ставіцца да самаадчування работнікаў. В этом году обеспечили практически всех работников нашей организации спецодеждой, аптечками, огнетушителями, перчатками, обувью. Ну и создаем максимально безопасность. По выніках моніторингу цяплічнага прафсаюзныя актывісты насамрэч ніякіх значных недахопаў не выявілі. Літаральна ўсё тут гатова да пачатку уборачнай кампаніі. А дробныя заўвагі, якія прагучалі падчас рэйду, кіраўніцтва гаспадаркі паабяцала неадкладна выправіць. Марына Джала, Ігар Марышынка, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Гомельскага раёна.